Прысутнічаць на адкрыцці выставы ў онлайн-рэжыме. У такім фармаце вернісаж адбыўся ўпершыню. Сярод спецыяльна запрошаных віртуальных гасцей ветэран Вялікай Айчыннай вайны Віктор Ефімович Бельскі. Мець зносіны па відэасувязі яму дапамаглі актывісты БРСМ. Таксама прысутнічалі унучка і праўнучка абаронцы Брэсцкай крэпасці лейтенант Алексея Наганова, Жанна і Алена. Намеснік старшыні Брэсцкага аблвыканкама Геннадзь Барысюк не змог далучыцца. Знаходзіўся на мерапрыемствах, прысвечаных 9 мая ў Мінску, але адправіў відэапасланне, якім віншаваў усіх 75-годдзям перамоги ў Вялікай Айчыннай вайне. Дорогие друзья, я хотел бы вас поздравить прежде всего ветеранов, близких ветеранов, пожелать им здоровья, чтобы они как можно больше оставались с нами. Их становится все меньше, но это действительно живые источники нашей истории. Это те люди, которые действительно знают, что такое победа и что такое мир. З новай выставы ў онлайн-рэжыме гасцей пазнаёмілі загадчыца навукова-экспазіцыйнага аддзела Ніна Кірылава і навуковы супрацоўнік Олег Анісімаў. На ёй нямала асабістых рэчаў абаронцы Брэсцкай крэпасці Алексея Наганова. Фотаздымкі яго сям'і, зброя і рыштунак. Усё гэта паказваецца ўпершыню. Таксама ў гэтай экспазіцыі асабістыя рэчы і абмундзіраванне іншых ваеннаслужачых ураджэнцаў Брэшчыны, удзельнікаў вызвалення вобласці ў 1944. Малюнкі партызанскага атрада імя Кірова, брыгады імя Панамарэнка, брэсцкага партызанскага злучэння Михаила Шапшала, рэдкія каталогі рукапісных партызанскіх часопісаў, медыцынскія інструменты тых часоў і не толькі. Эта выставка представляет нам людей, которые приняли свой первый бой в Брестской крепости, защитники Брестской крепости, те, которые воевали на разных фронтах Великой Отечественной войны, освобождали Брест и принимали участие в штурме Берлина. Это наши известные брестчане, земляки, генералы Бобрук и Благовещенский, адмирал Холостяков, те люди, которые внесли свой вклад в дело нашей победы. Усяго на выставе больш за 80 прадметаў. Пазнаёміцца з імі можна да 30 жніўня. Таксама адразу пасля вернісажу адкрыццё падарожжа аўтаматычным тралейбусе, які ўжо рухаецца па ўсяму Брэсту. Унутры звонку транспарта 26 плакатаў ваеннага і пасляваеннага перыядаў. Ініцыятары гэтага праекта – абласны краязнаўчы музей і троллейбусны парк. Прежде всего это нацелено на то, что наши горожане, когда проезжают, они могут ознакомиться, гости нашего города Бреста могут ознакомиться тоже с этой экспозицией и во время перемещения почитать о том или ином событии. Это очень интересно, и мы надеемся, что эта память будет из поколения в поколение передаваться, и таким образом мы будем увековечивать эту память. Проехаться ў троллейбусе Вялікай Перамогі можна будзе на працягу як мінімум месяца.